Пчала зранку до вечера по лугах летала, мед збирала, а муха только есть любила. Ой, привітання! Добрий вечір! Пробачте, трошки зачиталася я. Вельми цікавая казка. Нам у школі її прочитати задали. Так. Привітання! Зранку до вечора по лугах летала, мед збирала. А? Ой, привітання, Топочка! Салют! А чим ти так зайнята? Хто там любить мед? Читаю білоруську народну казку «Пчела і муха». А, зрозуміла. А медведик, який любить мед, ёсць у твоёй казцы? Не, у гэтай няма. Ну, тады гэта казка не цікавая. Што ты? Яшчэ якая цікавая. Нам яе задалі ў школе. Заўтра будзем яе па ролях разыгрываць. Скажы яшчэ, што ты яе на памяць вучыць будзеш. А я гэта і раблю. Ой, толькі час марудзіш. Затое так здорова і пчолкай побыць, і мухай. Цікава, якая роля у мяне лепш атрымаецца. І доўга ты над гэтай кніжкай сядзіш? Не вельмі. Я да гэтага вучылася прыгожа пісаць літару Я. Гэта першая літара майго імя, таму яе трэба пісаць вельмі прыгожа. А да гэтага ты выводзіла лічбы? Так і было. Сёння вельмі многа прыкладаў нам у школе задалі. А я нічога на памяць не вучыў, не выводзіў і не падлічваў. Я? Можа, ты зусім у школу хадзіць не будзеш? Можа, і не буду. Я даволі вучоны. Гэта хто табе сказаў, Топачка? Ніхто. Я сам так вырашыў. І ты ніколі не будзеш у школу хадзіць? Не-а. У мяне і без яе спраў вельмі многа. Я сёння паўдня матылькоў лавіў. Ведаеш, як гэта цікава? Ведаю. А можа, які-небудзь матылёк у чырвоную кніжку занесены? Ці ты можаш дакрануцца да якой-небудзь расліны, якая лічыцца атрутнай? Ты ведаеш, як выглядаюць такія расліны? Атрутныя, га? Пачакай, не ведаю. А дзе пра гэта даведацца? Мне пра гэта ў школе раскажуць, а вось табе. Добрый вечер. Ай, привітання, Феечка. Вы почитайте со мной казку по ролях. Гэта маё хатняе заданне. Задание. Феечка, Так? а вы ведаеце, якія матылькі у чырвоную кніжку занесены? Вядома, гэта ўсе школьнікі ведаюць. А як адрозніць атрутную расліну ад карыснай, ведаеце? Не хвалюйся, Топочка, і ты будзеш ведаць. Пра гэта ў школе расказваюць. Уся справа, Феечка, у тым, што Топа вырашыў больш у школу не хадзіць. Як не хадзіць? Чаму? Ён вырашыў, што даволі разумны і адукаваны. А ў матыльках блытаецца. Ён і літары роўна пісаць не ўмее, а сваё імя можа з памылкамі напісаць. Памылкі я не раблю, не выдумляй. Не наогул, у мяне часу няма. Усе гэтыя вершы на памяць вучыць, ды прыклады рашаць. А вершы мы вучым, каб памяць трэніраваць. А хіба памяць трэба трэніраваць? Абавязкова, і рабіць гэта трэба пастаянна. А то пойдзеш матылькоў лавіць і забудзешся, якіх лавіць можна, а якіх нельга. Ці збярэшся свае салодкія прыпасы праверыць, а падлічыць цукеркі не зможаш, таму што ў лічбах блытаешся. А хіба можа такое адбыцца? Канешне можа, Топочка. Вось адкажы мне, калі ласка, колькі цукерак будзе у 3 такіх вазачках? Ну, спачатку трэба высыпаць усё і падлічыць. Один, два, три, 4, 5 вышел Топа погулять. Ай, яка! Так ты, Топочка, до самой раницы
лічыць будзеш? Ой, заплытала мяне. Вось, а калі заблытаешся, спачатку пачнеш. Вось так. Ой, а якія яшчэ спосабы ёсць? А гэтаму якраз у школе Так. вучаць. Можна, напрыклад, узважыць вазачку. А можна колькасць цукерачак у адной вазе памножыць на 3, таму што ў адной нашай вазе іх 10 змяшчаецца. Ой, а я пра гэта і не падумаў. Ого, а калі б ты кожны дзень домашнія заданні рабіў і трэніраваўся ў матэматыцы, ты б адразу самыя хуткія спосабы рашэння ведаў. А яшчэ мог сказаць, як будзе цукерка па-руску, па-англійску і нават па-кітайску. І якія цукерачкі любяць у розных кутках свету. І дзе іх наогул не ядуць. Ой, а хіба такое бывае? Хадзі, Топачка, у школу, Так. уважліва слухай настаўніка, усе ягоныя заданні выконвай і будзеш усё ведаць. Станеш разумнейшым за энцыклапедыю. Так, вы тут смейцеся, калі ласка. А мне няма калі. Трэба паспець домашнее заданне выканаць. Топа, ты нічога не пераблытаў. Нічога. І мне трэба своечасова ў ложак легчы, каб заўтра заняткі не праспаць. А ты ўсё ж такі вырашыў у школу хадзіць? Ну, вядома, без школы жыць немагчыма. Тады вось займайся, а мы ціхенька мультфільм паглядзім. Слухайте, жили-были пчела и муха. Пчела зранку до вечера по лугах летала, мед збирала, а муха только есть и любила. Ой, Топа, у цябе цудоўна атрымліваецца. Заўтра на уроках сапраўдны спектакль па гэтай казцы разыграць зможам. Так, ну а зараз усім маленькім разумнікам час класціся спаць. Толькі спачатку трэба кніжкі скласці, тварыкі памыць, ды зубкі пачысціць. Добраноч, сябры. І салодкіх усім сноў. Слухай, дай. Ну, давай. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.